Доброго ранку! Усім салют! Раді вітати вас у нашому доброранку. Як ми виглядаємо? Так, як виглядали діти, які жили на Білорусі годов 100 і навіть болей. Нам вельми хотілося адчуць сябе дзецьмі з мінулага. А вы ведаете, у якім узросце што умели наши одногодки? Шукаць адказы ў камп'ютарах яны дакладна не ўмелі. Таму што камп'ютараў тады яшчэ не было. И на роликах и гироскутерах тады не каталіся. Таму што гэта сучасныя прылады. А што ж тады ўмелі рабіць дзеці? Давайте разом отправимся у подороже на 200 годов в минулое. А яшчэ лепш на 300 гадоў. Нават не ведаю, ці буду я утульна сябе адчуваць без тэлефона, планшета і тэлевізора. Прызвычаецца будзе складана, але паспрабуем. Я дакладна ведаю, што ў тыя часы дзеці аднаго ўзросту валодалі пэўнымі навыкамі. Напрыклад, чым займаліся самыя маленькія дзеці? Раскажу про тых, кому яшчэ не споўнілася 7 гадоў. Паважаныя гледачы, такія ёсць сярод вас. Глядзіце, такіх сярод нашых сяброў дабраранкаўцаў амаль што палова. І палова з гэтай паловы хлопчыкі. Усё правільна, Лесік. Падзяліся тымі уменнямі, якімі валодалі такія хлопцы. Ці змагу ўсё пералічыць? Слухайце, даўней хлопчыкі 5-7 гадоў дапамагалі бацьку рабіць мэблю, вучыліся плесці кошыкі, таксама іх вучылі трымацца ў сядле. Яшчэ пералічваць? Ой, пакуль што спыніся. Я уявіла, як ты, Лесік, сядзіш і пляцеш кошык. А мне здаецца, у Лесіка гэта цудоўна атрымаецца. Ой, Лесік майстар па пляценні кошыкаў. Вось гэта нумар. Не ведаю, ці атрымаецца ў мяне, але я абавязкова як-небудзь паспрабую. Толькі спачатку ў камп'ютары знайду відэаурок. Ты шукай, а мы з гледачамі пакуль што вернемся ў наш час і паглядзім мультфільм. Ну што, разумнік, як справы з кошыкамі? Я спляту іх тады, калі вы навучыцеся рабіць дзяўчынкавыя справы. Тады давайте пацікавімся, што рабілі дзяўчынкі 5-7 гадоў 2 стагоддзі таму. Маленькая дзяўчынка тады амаль заўсёды была побач са сваёй матуляй. І дапамагала ёй рабіць любыя хатнія справы. Але у маленькай дзяўчынкі былі справы, якія ёй даручалі рабіць самастойна. І якія, напрыклад? 5гадовая дзяўчынка адказвала за куранят. Яна павінна была іх накарміць і глядзець, каб яны нікуды не разбегліся і каб іх драпежныя птушкі не схапілі. Кася, а ты б змагла ўзяцца за такую адказную справу? Пакарміць жоўценькіх куранятак просам я б змагла, а вось адганяць драпежнікаў наўрад ці. А калі разам са мной? Вось такі варыянт магчыма. Толькі мне здаецца, што дзяўчынкі твайго ўзросту, Настачка, былі адказнымі за больш складаныя справы. Лесіка, ты ведаеш, за якія? Ведаю. Думайце, ці справіцеся вы зараз з імі? Пералічвай, мы з Касей не баімся складанасцяў. Ага. Каму з нашых гледачоў споўнілася 7 гадоў? О, даволі многа такіх. І галасы дзяўчынак мы чуем. Дык вось, у даўніну дзяўчынкі такога ўзросту павінны былі выганяць карову ў поле, Ого! А што яшчэ? працаваць у полі і палоць граду ў агародзе. Кася, а мы здолеем? Пакуль што я магу на хуткасць шукаць на градцы клубніцы ці агуркі, а вось працаваць у полі ніколі не спрабавала. А яшчэ такія дзяўчынкі даглядалі за малодшымі брацікамі ды сястрычкамі. А гэта ў мяне цудоўна атрымліваецца. І яшчэ адказвалі за чысціню ў доме. І дом, і поле, і агарод, і брацікі з сястрычкамі. Так, і дзяўчынкі ўсё паспявалі. А зімовымі вечарамі мае аднаходкі дзяўчынкі пралі. Толькі і хлопчыкам, якія былі старыя за 7 гадоў, даручалі адказныя справы. Так, яны пасвілі коней, самастойна працавалі ў полі за плугам. Я нават ведаю, што ім давалі свой кавалак зямлі, які яны апрацоўвалі і пасля самі збіралі ўраджай. І яны ўжо маглі самастойна запрэгчы каня. А яшчэ абавязак хлопчыкаў быў хадзіць у лес за ягадамі і грыбамі. І таксама на рыбалку. Сябры, а хто з вас дапамагае сваім бацькам па гаспадарцы?
Хто вміє вудочку у руках тримати? А може хто кошики може плести? Калі хочаце расказаць пра свае дасягненні, напішыце нам. Адресы, куды листы отправлять, памятаете? Мы нагадаем. 220 114, город Минск, улица Макаенко, 9. Программа «Доброранок». Ці можна скористатися електронною поштою доброранок.tv@gmail.com. Може, ми у вас повучимся якому-небудь майстерству. А цяпер давайте зробім невялікі перапынак і паглядзім ранішні мультфільм. У мінулым мы пабывалі, а цяпер давайте перанесемся ў будучыню. І уявім, як будуть виглядати наші одногодки і що яны будуть уміти. Вядома, усе, нават тыя, хто толькі запісаўся ў дзіцячыя садкі, будуць валодаць камп'ютарнай граматай. А яшчэ яны папросту хутка змогуць перамяшчацца ў прасторы. І нават у касмічнай. І тады ніхто не будзе спазняцца на заняткі. Націснуў на одну кнопку, і ты ўжо перанёсся ў школьны клас. Націснуў на другую, ужо ў гасцях у сваёй бабулі. Ці ў любы момант заказаў сабе марозіва і адразу яго атрымаў. Гэта ўсё магчыма, але нафантазіраваць звыш сучасную прыладу проста, а вось зрабіць так, каб яна працавала, больш складана. Трэба шмат чаго ведаць. І вучыцца неабходна з самага ранняга ўзросту. Толькі не гавары, што самыя маленькія павінны вывучаць фізіку ці хімію. Вядома, сядзець за падручнікамі не абавязкова, а вось пацікавіцца, што такое гром і маланка, ці як з'яўляецца дождж, гэта можна. Ці можна даведацца, дзе жыве леў і колькі важыць слон. Адказы можна знайсці ў кніжках. Альбо спытайцеся у бацькоў. А калі вас зацікавіць якое-небудзь пытанне, але вы нідзе не зможаце знайсці адказ на яго, пішыце нам. Пашукаем разам. Таксама мы паспрабуем падказаць, што рабіць у любой складанай сітуацыі. Тыя, хто не прапускаюць ніводнага добраранка, гэта цудоўна ведаюць. А зараз давайте зробім невялікі перапынак і паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Сябры, адкажыце мне, калі ласка, калі мы будзем вандраваць на машыне часу, у якім стагоддзі вы хацелі б затрымацца? Мне вельмі цікава апынуцца ў тым часе, калі былі рыцары. І ты б хадзіў у такіх жалезных касцюмчыках. А што? Я прасказаў рыцарам пра камп'ютары, а яны б павучылі мяне трымацца верхам на кані. А ты, Кася? А я б хацела зазірнуць у будучыню, даведацца, якія прычоскі і сукенкі будуць у модзе. А ты, Настачка? А мне вельмі падабаецца ў нашым часе. Галоўнае, што я заўсёды разам са сваімі сябрамі. З імі я магу падарожнічаць і рабіць новыя адкрыцці. Новых адкрыццяў і цудоўнага настрою мы жадаем і вам, нашы паважаныя гледачы. І не забывайцеся, што з панядзелка па пятніцу мы сустракаемся зранку У нашым добраранку! Не праспіце!